Вітаю вас, мої шановні глядачі. Рада вас бачити у черговій серії Construction Simulator, де ми з вами будемо робити наступну задачу у нашому подкасті, так би мовити, кампанію на американській мапі. І після відбивки ми починаємо. Короче, ми маємо побудувати собі доки ці верфь, яка буде випрацьовувати у нас, виробляти маленечкі яхти альбо, там казалося у нашій задачці рибацькі некоторі лодки. Ось. Так, перша наша задача створити рампу з землі, якою ми вже почали, поспіхово почали. Прогрес у нас 25%, але бачите, гэта даволі довго, тому що нам відкладати, що нам розважати, нам треба просто робити, махати своїм ковшом. Ось так ось гребсти собі землю. Ага, поклали. І перекинули на один бок. Ось все, під музику добре, протягуємо. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true. Ось так ось ми скончили нарешті. Ой, височезна стіна у нас отрималася з землі, при всім ми викопали яму, яку мусили викопати. Так, під'їжджаємо отсюди. Нам треба поглядати ще, як усе це завершиться, правда ж? Опа, навіть заливати нічого не прийшлося. Так, з мого пункту гледжання нам треба покинути наш екскаватор тут, де неподалеку. Ось, мабуть, трошки проїхати вперед. Він тут заховався, каб ми, коли що, а я міркую, що мусить щось бути ще на викапуванні, тому в такому випадку просто його відсюди взяли. Тобто за слупом медитують. Бачите, яка велика пляцовка. Чудовненько, так, на місце. Усе, давай поглядимо, ці нам треба шмат чого возити. До речі, у нас наступна задача – це гравій. Ось сюди, зрозуміло. А накольки я пам'ятаю, гравійні машини, то по самозвалу у нас нема, правда? У нас є ось мап, а тому нам треба набити його. Для цього йдемо на раму знову на склеп, який знаходиться тут. Шукаємо собі самозвал, який мусить бути, до речі, білого кольору, як завсюди. Ми вже вирішили це на самому початку, правда ж? Во. Чудовно просто. О, 120 тисяч, видатно. Так, набили. Одразу в таким випадку скочимо його. А далі я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що у нас, до речі, йде. Ми на гэтым цудоўным траку телепортуемся на завод, де займаються вытворчасцю гравію. Подъезжаем. Размеркавальны такі центр, ён ось там у нас стоїть. Гравій у нас, як завсёды, посередниці, правда? Так, ось тут навіть написано. Хоп. Загружаем. Далее телепортуемся на место, размерковываем, ну и так далее, и так далее. И все под добрую музыку, як завсёды. Поехали. Так, файненько отрималося, за 2 рази ми все закрили, потребу всю гравію навіть таким собі у кузові той, що зосталося, і поставимо акурат каля нашого шиковного екскаватора. Так, наступна таска, наступна задача, это привезти матеріали. Ой, люблю такое. Покупки. Крани, склепи, все треба. Так. Ми хутко скочимо у наш мак, вибачаюся, ось його. Так, ми з причепом, видатно. На їм телепортуємося на краму з матеріалами. А гэта крама у нас ось тут знаходиться.
Так, вось тут, на гэтым беразе, можа тут штосьці ёсць? Няма. Коўненька. Так, вось наша пляцоўка, дзе нам будуць загружаць гэта ўсё на наш прычэп. Сюды. Так, цудоўна. Гэта каб кантраляваць, глядзець у той бок. Уваходзім. Купляем усё, што нам трэба. Так, 2, 6. Да, халеры ўсяго трэба. Трэба будзе, я так мяркую, яшчэ ўсталяваць кран. Ну, з аўтапагрузкай. Цудоўна, бачыце, як усё стаіць прыгожа. Усё, зараз мы ГПС падрубаем. Ну, вось так, я так і думаў, што трэба будзе ехаць. І паехалі. Паехалі пад добрую музыку, як заўсёды. Готово. Готово. Мы скончили. Не скончили, прибачаюся. Треба подняться нам стралу, прибрать отсюда вось гэты круг. Так. От його от сюди лепше. Ось гэты бок. Вось так. І зараз можна вийти. Наступно потребуется распаковать гэтыя пакуначки наши и прибрать наш мак. Один есть. Ідзея нападзелася, униз пайшло, зразумела. Нам трэба залить фундамент будзе, але спачатку прыбяромся крыху, каб у нас пляцоўка працоўная была чистенькая. Вписываемся. Зараз мы тут крыху протиснемся. О! Пайшла, родная, пайшла. Так, якая лодка пригожа. Сюди, видатненько. Так, ще раз треба залить фундамент. Ну, вядома, там пляцоўка у нас невялічкая, тому нам трэба ўсяго ўзяць тое, што мы бралі ў аренду ў мінулы раз. Давайте знойдзем яе зноўку, гэтую прыладу. Гэта ў нас аўтаматычны бетонавоз. Аўтаматычны ў сэнсе таго, што там разам і бусел ідзе, і бетон мешаецца у нас. Так, сюды, недзе тут ён быў, я вось адчуваю ўжо. 8. Так, 180 тысяч. У нас, на жаль, пакуль што 150, таму мы арендуем яго зноўку. Скочым у яго. Телепортуемся. Так, дзе мы тут? Ось тут, усё готово, так, на месцы. Значит, зараз я стану з левага боку, мне падаецца, зверху будзе нам зручней гэта ўсё рабіць, таму што з правага боку у нас яшчэ ёсць пакуначкі. Тут штосьці у нас нейкія адзнакі, бачыце, драўляныя. Вось, і тут нам будзе вельмі зручна неяк вось так стаць. Цудоўненька. Все, раскладаемся, погребаем весёлую, добрую музыку и погнали. Ось усе, як бачыце, хуценька. Так, складземся. Ад нас патрабуецца зноў потом распакавацца. Вось гэтая беганіна ўзад уперад яна троху
непрыемная, ну бо гэта нейкае бадзянне, гублянне часу нібы. Так, гэта так мяркую будуць сцены, правда? Бо гэтая канструкцыя ў нас заўсёды выкарыстоўваліся ў якасці асновы для сценаў. Так і ёсць. Зараз мы гэта ўсё будзем заліваць. Карацей, працягваем слухаць выдатную радыёхвалю. Вось, і працаваць. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to... Файненько. А у нас ще щось було? Ні. То, що було, вже скончилося. Так, недзе там у нас... Чекай, ён піше, що нам треба заліз бетоном нейкія сходи. Мабуть, треба скласти сюди і від'їхати. Хоча б він написав, що треба від'їхати. Давайте пошукаємо, де гэтыя сходи у нас есть. Не з гэтага боку. Божух, ну ты погляди толькі на гэтыя. Вось яны. Вось гэтыя маленькія. А чаму не пакінуць іх жалезнымі, цікава. Не, ну, добра, я не супраць, это уже такое. Але тым не менш, такая дробязь, нават не пазначылі блакітным чымсьці. Ну, у сэнсе таго, тыпу, рамка нейкая, правда, ці штосьці падобнае. Што звычайна робіцца, як тут лепей з гэтага боку глядзець лепш. Ну все. И по справе. Так, наступное. Нам кажуть, вали отсюда, бо ты нам перешкаджаешь. А что я вам перешкаджаю? Дайте погляжу. У вас ще, до речі, есть металлоконструкция некие. Ось гэтыя металлічныя краты, якія нам треба было распаковать, или пакуль што не даюць такой магчымасці. Ага, усё, пляцоўка падрыхтаваная. Нам трэба укомпактаваць ужо. Ого. Трэба зараз заняцца трамбоўкаю. Гравій ёсць, гэта ёсць, наколькі я памятаю. У трамбоўшчыка ў мяне няма. Правда? Гравійнага няма. Значыць, нам трэба зноўку арендаваць. Цікава, ці будзе там штосьці яшчэ ў нас на заліванні. Краты там маюцца, правда? Трамбоўшчык гравію. Колькі ты каштуеш, бо кожным ёсць. У кожнай задачы ёсць. Уф, да халеры ён каштуе 190. Нарысаваны, да рэчы, выдзелены трамбоўшчык, правда ж? А намаляваны тут вось экскаватор. О, знаю, о, так уже лепш. 90 тысячаў. Набываем, ён нам патрэбны. Скочым у яго. Так. Телепортуемся на месца працы. Ну, а далей усё як заўсёды. Паехалі. Выдатна мы все скончили. Атрымалася цудоўненька. Давай глядзець, што у нас далей. Распаковка. Так, но мы даволі вялікую прастору затрамбавалі зараз. Адзінае, што я не ўпэўнены, што нам трэба будзе
затрамбоўваць яшчэ праз тое, што даволі небагата там засталося плошчы, і звычайна гэтая плошча запаўнялася аўтаматычна, таму вось сюды мы яго паставім у куточак. Так бы мовіць, выходзь. Хадзем, нас чакае пакуначак. Металічныя краты, там я наколькі памятаю, драўняныя некаторыя. І кабелі, дарэчы. Сюды. Шыкоўная пляцоўка, усё пад заліўку. Пагналі, нас чакае вялікая праца па заліўцы бетону. Гэта не мусіць быць доўга, бо ўсё ж такі звычайна гэта не адцягвае ў нас шмат часу, але значна больш, чым было ў мінулы раз. Так што давайце пачынаем. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Yeah, boy. Мы справіліся, вядома. Так, залілі ўсю пляцоўку. Нават яна троху павялічылася. Оба. Ще одна? Не, дзякуй Богу, аўтаматычна. Ну все, стаем на наше мінулае месца. Тут паркоўка. І сюди. Далей нам трэба перанесці грузы. Цудоўна. Цудоўна. Бяжым у кран. Колькі тут пакуначкаў трэба? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Мабыць, усе? Такое адчуванне ёсць. Не усе. Там больш стаіць у мяне. Ну што, паехалі? That's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Цудоўна, цудоўна. О, все. От нас патрабуецца распаковачка. Значит, скотчем униз. Пайшлі першы пакунак. Так, добра. Другі пакунак. Папярэчыны пайшлі. Ну і трэці пакуначак. Выдатна. Так, парэнча усталяваная. Нам трэба зараз размеркаваць гэтыя металаканструкцыі, якія ў нас засталіся. Лісты вось гэтыя. Так, пляскатыя вось яны стаяць, так што зноўку за кран, зноўку за працу. Yeah.
што, файненька атрымалася. Адзінае, што бачыце, у нас яшчэ трэба будзе прывесці штосьці, а менавіта вырабленыя сцены. Так, сыходзім адсюль, бяжым, я мяркую у мака нашага. Так, чакай, тут былі праходы. Вось тут. Ой, куды? Вось сюды. Так, наш мак трэба панелі прывесці. Іх 8, то бок павінна быць 2 пакункі. Доўгіх такіх пакуначка. Значыцца, скочым сюды. Мяркую, што лепш тэлепартавацца, а потым ужо прывесці. Цудоўна. Так, маем нарэшце сцены, маем нарэшце і крышу, дах, які там мы усталёўвалі. Так, адзінае, што мне не зразумела пакуль што, чаму мы тут будзем заліваць дах з бетону. Ну, неяк так. Спачатку адгонім наш трак. Спадзяюся, не перашкодзім шмат якім машынам. Пабегалі ў бетонавоз, дзякуй Богу, мы яго не здалі, бо ў мяне такая думка ўжо была насамрэч, таму што звычайна нічога не заліваецца ва ўсё такіх ангарах ці нешта падобных, а тут на табе прыдалося, і выпадкова яшчэ не рассталіся з гэтым бетонавозам. Так, ну што, едзем, хуценька заліваемся. You gotta take control, life's too short. Get out of your head, make a better life instead. You gotta give it all your best, so put your hands. Файненько, файнюсенько, я б сказал нават. Так, складаемся. Я бачу, што у нас патрабуюць ужо ўсё убраць, прыбраць адсюль. Таму поехали. Гэта поставим сюды. Аккурат перед нашим ангаром верфі. Цікаво, як його правильно назваць? Док ці верфь? Мне падаецца ўсё ж таки верфь. Там, дзе займаюцца вытворчасцю караблёў. Не чапляйся ты за кого за рагі. Так, і кран. Так само зараз приберем. Оп. Цудоўненько. Усё, прибраць сраку з тэрыторыі. Готово. Наступная задача паразмаўляць з менеджером. Менеджером, які даваў нам гэту задачу, вусаты дзядзька, такі прышпільны. Ці барадаты дзядзька. Што ў цябе? Барада. Now that the harbor basin has actually been excavated, everyone is clamoring for their own yachts, which they would like to get yesterday. I've been able to recruit several competent people who can take care of the operation and logistics. It couldn't have gone any better, because now the city realizes that a harbor contributes an economic and tourist quality without destroying all of the established structures. The harbor region has been on a significant upswing lately, and we really have you to thank for this. Now we can set sail full speed ahead towards a positive future. Згодны, гэта ўсё дзякуючы нам, нашаму ўдзелу. І ўсё такое прыемненька, правда? Ну, не сказаць, што прыгоженька, але прыемненька ў любым выпадку, штосьці там нават і упала. Нейкі ачивмент, дасягненні, правда? Ну так, апгрейд левел і ўсё такое. Нішто сабе. Глядзі, якая клумба з кактусамі у нас тут. Пальмы.
Турыстычны раён у нас тут намаляваўся нейкі дзіўна. Мы не будавалі гэтага, я не памятаю. Нейкія каменьчыкі сюды прыцягнулі, паставілі. Ага, на вытворчасць зайсці не даюць. Не вельмі я праз гэтае шкадую. А гэтыя бабы ўсё стаят лапочуць. А працаваць хто будзе, а? Так, ну што, спадзяюся, падабаецца. Я б меркаваў, што можа нейкая тут прыгажосць будзе, але... абыдзі гэты слоп. Але, на жаль, не адбылося. Ну, вось такія вось мы малайцы пабудавалі верш, дзе будуць будаваць яхты. Дарэчы, ён напрыканцы сказаў нам, што ўсё ж такі гэта будзе будаўніцтва яхтаў, а не рыбацкіх лодак. Таму і атрымліваецца, што мы сабой задаволеныя. Гэта факт. Гэта фактычна так і ёсць. А таму, калі вам спадабалася гэтае відэа, можа увесь плейліст, які маецца на гэтым канале, што тычыцца Construction сімулятара, альбо вы проста любіце беларускую мову і таму проста далучаецеся да маёй беларускай супалкі. І цісніце там падабайкі, падпісвайцеся і ўсё такое. Дзякую велічэзна вам за прагляд зноўку. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Бачымся. Усім пакуль.